Дорогие удзельнікі канферэнцыі «Новая Беларусь» 2024 году у Вільні. Ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі вітаю ўсіх вас і жадаю плону ў вашай працы. Вы сабраліся ў час, калі свет, магчыма, упершыню апынуўся пад рэальнай пагрозай глобальнай вайны. Падштурхнуў свет да бездані Пуцін і Лукашенка, які абавязаны Крамлю уладай, усяляк яму ў гэтым дапамагае. Беларусь ператворана ў плацдарм, адкуль Еўропе пагражаюць ужо ядзернай зброяй. Беларускі народ у самой Беларусі не мае магчымасці выступіць супраць такога дзікунства, бо ён пад прыгнётам нечувальных у настаноўчай гісторыі рэпрэсій, і нашыя думкі сёння з тымі тысячамі смелых беларусак і беларусаў, якія плоцяць за свой патрыятызм самым дарагім, што ёсць у чалавека, свабодай. Мы думаем пра тых, хто, нягледзячы на бязлітасныя рэпрэсіі, імкнецца ў Беларусі захаваць годнасць, сумленне, беларускае слова. Мы салідарныя з тымі мужнымі ваярамі, беларускімі добраахвотнікамі, якія змагаюцца са зброяй у руках з расійскім агрэсарам ва ўкраіне. І дзякую ўсім, хто ім дапамагае. І сярод палітвязняў, і сярод тых, хто робіць беларускую справу ў Беларусі, і хто ваюе за ўкраіну, а значыць і за Беларусь, ёсць тыя, каго Рада БНР ушанавала сваімі ўзнагародамі. На жаль, сёння мы не можам назваць усе іхнія імёны у мэтах бяспекі іх ці іх сем'яў. Дарагія сябры, пад уплывам Масквы рэжым Лукашэнкі знішчае беларускія нацыянальныя каштоўнасці, ліквідуе беларускія школы, паліць беларускія кнігі. І ў такім становішчы роля беларускай дыяспары, усіх нас і кожнага з вас, хто сёння сабраўся ў Вільні, павялічваецца шматкроць. Бо калі сёння за права беларусаў людзьмі звацца, церпяць пакуты у лукашэнкаўскіх турмах нашыя героі, было б недаравальна, каб, знаходзячыся ў вольным свеце, беларусы не клапаціліся пра тое галоўнае, што адрознівае нас ад іншых народаў, нашая беларушчына, уключна з мовай. Давайце ўсе будзем памятаць пра гэта. У гэтыя дні свет сочыць за алімпійскімі гульнямі у Парыжы. Беларусы і беларускі дзесяцігоддзямі дамагаліся на алімпіядах выдатных вынікаў. Іх імёны назаўсёды увайшлі ў гісторыю сусветнага спорту. Я добра памятаю тое адчуванне шчасця, якое перажывала разам з беларусамі Канады, ды, пэўна, і ўсяго замежжа, калі ўпершыню беларускія спартоўцы на алімпіядзе ў Лілегамеры выступалі і перамагалі пад бел-чырвона-белым сцягам. Сёння лукашэнкаўскі рэжым пазбавіў спартоўцаў гонару прадстаўляць сваю краіну. Але не маючы магчымасці радавацца алімпійскім спартовым поспехам, мы захапляемся патрыятызмам і прынцыповасцю тых спартоўцаў і спартовак, якія выступілі супраць гвалту рэжыму на бацькаўшчыне. Такімі, як алімпійская медалістка Аляксандра Герасіменя, якую Рада БНР уганаравала медалём ордэну пагоні. На гэты год прыпала сумная лічба – 30 гадоў панавання Лукашэнкі. 3 дзесяцігоддзі здзеку над нацыяй, зневажання людскіх правоў, свабоды слова. Гэта чорныя старонкі ў беларускай гісторыі. Але на 2024 год прыпаў і іншы юбілей, які нагадвае нам пра прыклад чалавечай годнасці, вернасці праўдзе і адданасці беларускаму народу,
Я кажу пра 100годдзе Васіля Быкава. Ведаю, што шмат хто з вас падтрымаў заклік Рады БНР годна адзначыць юбілей нашага нацыянальнага генія і шчыра дзякую вам за гэта. У 1994 годзе, у дні, калі завяршаўся нядоўгі перыяд адноснай свабоды і надыходзіў змрочны час, Васіль Быкаў сказаў такія словы: «Беларусь не знікне, калі не скорыцца чужой сіле. Яшчэ разгорне свой жыццёвы патэнцыял і здзейсніць на боскай зямлі сваю людскую місію. Дык памажы вам Гасподзь. Жыве Беларусь!»